Няхай канчаецца шаша, вядзе далей сцяжына. Гродзенскі драматычны тэатр, Гродзенская вобласць, горад Гродна. Краеўскі горад Гродна здаўна славіцца сваімі тэатральнымі традыцыямі. Першыя прафесійныя спектаклі пачалі ставіцца тут напрыканцы 18 стагоддзя. Тады ж на загад Антонія Тазенгауза быў узведзены першы будынак гарадскога тэатра. Але час кідаў новыя выклікі, і ў выніку адным з пазнавальных сімвалаў сучаснага Гродна з'яўляецца будынак Гродзенскага абласнога драматычнага тэатра, пабудаваны ў 1984 годзе па праекце архітэктара Геннадзя Мачульскага. Дзякуй за ўвагу, сябры. Да новых сустрэч!